не зяють, побач з місяцем звичайним, і ніяк я нині мають шлях звернуть ка мне туди. І завсёды буде гета-гета, прыгажосць і маляваць, блакіт азёр дорогу свету, каб нам яшчэ ўсё ўспамінаць. Вялікі шлях у жыццявым полі, прайсці нам трэба, каб паспець зрабіць дабро маёй радзіме, нашчадкам у вочы паглядзець.